Каля 30 прадпрыемстваў на плошчы звыш 180 квадратных метраў. Так будзе выглядаць пляцоўка свабоднай эканамічнай зоны «Гродны інвест» на рэспубліканскай выставе кірмашы «Еўрарэгіён Нёман 2019». Прадстаўнічае мерапрыемства, якое сёлета пройдзе ў 20 раз, абласны цэнтр будзе прымаць з 13 па 15 верасня. Вядома, што заяўкі на ўдзел падалі ўжо звыш 90 прадпрыемстваў з Беларусі, Кітаю, Літвы, Польшчы і ўпершыню В'етнама. У межах выставы «Еўрарэгіён» у горадзе над Нёманам пройдзе традыцыйны міжнародны інвестфорум з аднайменнай назвай. Яго ключавой падзеяй абяцае стаць тэматычная секцыя «Інвестыцыі і экспарт», напрамкі па якіх СЭС «Гродны інвест» з'яўляецца лідарам сярод іншых рэгіёнаў краіны. В настоящее время в свободной экономической зоне работают инвестиции из 40 стран мира. Это 1,6 миллиардов долларов инвестиций, в том числе 1,2 миллиардов долларов в основной капитал. По темпу роста экспорта мы опять же находимся на первом месте. В более чем 80 стран мира экспортируется продукция наших предприятий-резидентов, и каждый год у нас появляются новые страны. Як прагучала, удзел у секцыі прымуць дзясяткі патэнцыйных і ўжо дзеючых рэзідэнтаў «Гродны інвест». І такі інтарэс толькі падкрэслівае спрыяльны эканамічны клімат рэгіёна. Экспертамі сустрэчы стануць аналітыкі, прадстаўнікі айчыннага і замежнага бізнесу, інвестыцыйных і фінансавых арганізацый з больш як 10 краін свету. В прошлом году наша секция была посвящена логистике. В результате, по итогам прошлого года, у нас зарегистрировано 6 новых предприятий резидентов в сфере логистики. То есть сейчас реализуются проекты более чем на 60 миллионов долларов США. То есть мы как бы говорим, что это реальный результат той работы, которая проведена в прошлом. Сейчас мы планируем, что да, после встречи, которая будет проведена в текущем году, появятся новые резиденты в области и в городе Гродно, в частности.